Zbawca ćwikami, noć człowiecza, za grzech slezami, aha, na krzyży umiraje. Jezus w oczy zakryje, zraniona straszna Bożaje ciała, zlita krwiою, w ranach wisiała. Ach, za moje zgrzeszenie, Jezus mleka zawziata, kolić korona, Варюча, усни спалила, смага пекуча. Ах, за моє зграшення, Jezus mleje od cierpienia, pod krzyżem Maci płacze kanaje. Maszyna serca, Słowa Bożaje. Сёння не робите жорсткими сердцы вашие, али слухайте голос Пана. Хвала Тебе, Слово Божие, Pan z wami. и с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Хвала Тебе, Panie. У той час Єсус сказав юдеям: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, калі хто захоўвае маё слово, той ніколі не ўбачыць смерці». Тады юдэі сказалі яму: «Цяпер мы даведаліся, што ў табе злы дух. Абрагам памёр, і прарокі, а ты кажаш, калі хто захоўвае маё слово, той ніколі не пакаштуе смерці. Няўжо ты большы за айца нашага Абрагама, які памёр? Прарокі таксама памерлі. Кім ты сябе лічыш?» Езус адказаў: «Калі я сам сябе буду праслаўляць, то моя слава нішто, але тым, хто праслаўляе мяне, ёсць Айцец мой, пра якога вы кажаце: Ён наш Бог. Вы яго не ведаеце, а я ведаю яго. І калі б я сказаў, што не ведаю яго, я стаў бы падманшчыкам, падобным да вас. Але я ведаю яго і захоўваю ягонае слово. Абрагам, айцец ваш, рады быў убачыць дзень мой, і убачыў, і узрадаваўся». На гэта юдэі сказалі яму: «Табе няма яшчэ 50 гадоў, і ты бачыў Абрагама?» Езус сказаў ім: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, раней, чым з'явіўся Абрагам, я ёсць». І схапілі камяні, каб кінуць у яго,
але Езус укрыўся і выйшаў са святыні. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Дорогие сестры, дорогие браты у Христусе Пану, достойный ксёндз Роман, ксенже Дьяконе Виталию, шановные сестры законные, я вам щиро признаюся, что я с хваляваннем приступаю вот до этих реколекций. Чаму, выдаецца, ужо ж я не першы дзень ксяндзом служу, а вот вельмі хвалююся, таму што разумею, якая гэта старажытная і заслужаная парафія Ашмяны, што тут прама гэтыя пагоркі вашыя, гэтая вот зямля, яна прапітана тут вераю. Вот я это без лесці вам кажу, не падальшчаюся да вас. Але дзе я не сустракаў, а я шмат паездзіў па Беларусі, там дзе-то і ў Мінску, да і ў нас, вот таксама, і ў Баранавічах, і кругом, там, Брэсце, в розных мясцінах бывае дзе-то, адкуль ты там? І чалавек кажа, да я вот там за Шмян, там, ці там, вот оттуда, за Шмяншчыны. І ты ўжо знай, напэўна, што это будзе чалавек набожны, это ўжо яго там дзяды, бацькі давялі да ўсяго, да веры, што знай, што Бог ёсць на свеце, вот это ўсё ў ім ужо заложана, таму я моцна перажываў сюды едучы, што думаю, як это, каб тут мне таксама не асаромяцца у вашай такой слаўнай парафіі. Але ехаць мне было радасна, таму што, ведаеце, вот так ваш ксёндз-пробашч Віталій, так тут мяне хораша вітаў, а на самой-то справе это мой однокурсник. Ксёндз Виталий – это мой однокурсник. И мы с ним 6 год за одной партой в семинарии сидели. И у каплицы побач. Нас заўсёды садили разом. Где какие работы были. Зноска Войцеховский. Все, вперед, идите. Только что он на год старше за меня. Ну, таму яго раней уже пасвенцілі на ксендза, я малодшы. Вот. І ён цяпер уже як прыехаў, стаў пробашчам такой слаўнай парафіі, то кажа, слухай, прыедзь, хочу паказаць, хочу, каб ты бачыў, якія ў нас людзі светлыя. Вот это ўсё. Таму вот я з такой радасцю. І таксама хочу вам такую важную рэч сказаць, это як бы мой абавязак, яе сказаць, каб вы яе пачулі, гэтую рэч. Это святы Павел так пачынае ўсе свае лісты, што вот запісаны ў Бібліі пасланні Паўла, ён абавязкова так пачынае. Ён там, напрыклад, піша: «Святыя, якія збіраюцца ў Рыме, перасылаюць прывітанне святым, якія збіраюцца, ну, там, где-то у Коринфе, ці у Галатах, ці яшчэ где-то». Так вот я ад яго, по яго слову, я вам цяпер скажу. Святыя, якія збіраюцца у Брэсце, у Баранавічах, у Пінску, у Мозыры, у Гомелі, у дзесятках нашых парафій на Палессі, перасылаюць вам, святым, якія збіраюцца ў Ашмянах, паклон і прывітанне. Трымайце. Это вам. Дякуй. І я разумею, што трэба ім завесці, так, ад вас. Это важно. Это важно, таму што мы адзін касцёл. Ён можа быць розны. Где-то могуць маліцца больш там пацеры па-польску знаць, і па-беларуску, а хто-то і па-руску, а хто-то як. Это не важно. Где-то вы, напэўна, сутыкаліся, прыедзеш, а там у касцеле вот
там вы привыкли, там мы на коленях стоим, а они устали. Там мы сели, а у них что-то вот так. Это не істотно. Не ў гэтым наша вера. Не ў тым, вот так ты руки складаешь, ці ты вот так вот их раскладаешь. Это не ў гэтым вера. Она не ў гэтым. Вера ў любові, каб ты людзей любіў. Каб ты Бога верыў і любіў Бога, але праз людзей. Як ты до людей относишься. Вот это вера. Что до людей без подлости, без хитрости. Вот это вера. Тому наш касцёл розны, Беларусь вялікая. І ёсць такія, як ваша, огромные парафіі, дзе чувство локтя, правда, як вся улица ідзе до касцёла. І тая суседка, і тая, і мы вот разом. А ведаеце, ёсць зусім маленечкія парафіі, дзе 10, 15 чалавек, 20, і яны збіраюцца, яны да Бога хіляцца, з Богам еднасць. Так што вам прывітанне, дарагія, вот, ад іх. І таксама вам благаслаўленне ад вашага біскупа. Я сёння званіў біскупу Владзіміру, мы гаварылі, і ён кажа, перадай маё благаслаўленне ашмянскім людзям, што ён пра вас памятае, ён моліцца за вас, ён з вамі у еднасці і ад вас просіць, каб і вы заўсёды таксама за яго маліліся, за яго справы, за яго служэнне біскупскае. Я паабяцаў яму, што вам перадам это. Так што вот перадаю. І сённяшняе наша разважанне, я вас адразу папярэджу, што яно не будзе вясёлае. Што нам прыйдзецца гаварыць пра рэчы, такія, можа, нават непрыемныя для нас. Што часамі трэба, з песні не выкінеш слова, што трэба і пра гэта, трэба і пра такія рэчы нам казаць, разважаць пра іх, абдумваць іх. І вось аднойчы было так, што я гаварыў з адной жанчынаю маладой, а я вот перад тым, як мяне пасвенцілі, выбралі ў біскупы, то я быў 12 год пробашчам у Лідзе, у адной з лідскіх парафій, на маладзёжным, такі мікрараён маладзёжны у Лідзе. І там прыйшла маладая жанчына і кажа, ксёндз Анджэй, вот что-то такое, чаму так? А што такое? Кажа, вот, а яна дзіцятка нарадзіла, хлопчык, і ён что-то адразу там хварэў крышачку, і яна мала выходзіла, амаль не выходзілі. Там яшчэ зіма была, то там у бабулі яны былі, то такое. Яна не выходзілі на двор да дзяцей, а яны ў многаэтажцы жывуць. В многаэтажным доме, яны не выходзілі. І вот это ўжо ён там і падрос уже, яму там уже там больш за годзік, ям больш, уже там было, такі вот уже хадзіў уже, ўсё. Пошли на двор. Яго, так сказать, выход в люди был. Яна ж яму купила ўсе інструменты, і вядзерка, і там рыдлёвачку малую, і всякие совочки. Все, каб хлопец быў уже полностью собраны. Пошли ў пясочницу, май, погода, все, дети там. Я, кажа, гляжу я на яго, а ён свае адлажыў, а у якой-то дзяўчынкі забраў вядзёрка, і да сабе, яна вырывае, ён яе адпіхвае. Вот такое робіць. І я, кажа, доўга-доўга яго угаварвала. Сынок, отдай, это не твое. А ён, нет, не хочу, это вядзёрка да сябе. І тую тузае девочку эту, что нет, не дам. Вот такое. І яна чуть не со слязьмі прыйшла і кажа, ксёндз Анджэй, адкуль это ў ім? Ён ніколі не бачыў такога. Мы ў хаце ніколі з мужам не сварыліся вот так, каб это дзіця это чула. Адкуль это ў ім? Я кажу, я ж спалохалася. Чаму это ён вот так, что мне это маё, не хочу, не отдам? Это важное пытанне. Да мы по сабе бачым часто, что вот адкуль-то знутры у нас что-то лезе такое. Знутры. Прямо где-то с сэрца бярэцца іным разам.
Это и легко было бы сказать, что кто-то подвучил, что вот кто-то нас там настроил, подюдил, дрэнная кампанія. Это правда все. Але калі мы добра аглянемся назад на свой шлях, убачым, что часто ніхто это, не кто-то там, а где-то знутры яно. Вот само собой родится. Як один мужчина признаваўся мне, что кажа, вот бывая, завядуся что-то на кухне с жонкою, что-то слово за слово, я ее так, она мне вот это, и кажа, так тяжко остановиться, словы сами собой, вот прямо хочется укусить, как больнее ее сказать. Не могу понять, откуда это во мне вот это. Это вельми тяжкое пытанне, оно складанае, оно непростае для нас пытанне. І каб яго зразумець, і каб даць на яго адказ, то это трэба вярнуцца аж да Адама і Евы. Это ад іх у нас. Вот это. Это ад іх. Это ад першароднага граху. Кожны з нас носіць у сабе на самым дне нашей людской природы, там вот эта разломанная природа наша, скалеченная, яна не целостная, не моцная. Наша природа людская, наше «я». И оно не такое, что як скала стоит непорушно, не. Яна мае ў сабе изъян, загану. И оказывается, нам лягчей схилиться до зла, поддаться спокусе, чем зрабіць добро. Лягчей. И мы это бачым себе, что каб зрабіць что-то дрэннае, распуститься, вот страціць над собой панаванне, это нічога асаблівага рабіць не трэба. Трэба, может, кто з вёскі ведае, что это значит, пустить лейцы. Знаете, что это значит? Вот лейцы, это вожживка, и там господар, может, разлегчися у возе, может, там уже подвыпивший, каже, конь дорогу знойдзе, и пустил лейцы, иди. Вот так, а сам ляжить. Так вот и конь дорогу знаходзіць. Что, каб зрабіць что-то дрэннае, толькі волю дай себе. А каб зрабіць что-то добрае, трэба сябе мотивировать, трэба сябе угаварыць часамі, знайсці сілу, взять себе в руки. Бывае, як вяроўкай сябе цягнуць до этого добра, каб прабачыць, каб подзяліцца, каб отпустить человеку, каб что-то лишнее зрабіць, доброе, что ты не мусишь, а вот по своей воле. Это трэба себе заставлять. Это яно. Вот это наступство першароднага граху. Человек такі. Мы такими родимся. Мы это атрымалі. Ужо вины, бо бацькі часто не разумеюць, прыходзяць дзіця хрысціць, а ксёндз ім там гаворыць, что вот это вода хросту, яна змые грэх першародны з дзіцяці вашага. Яны кажуць, ксяндзок, які ж грэх, гляньте на это дзіцятка. Яно ляжыць там, только усміхаецца, что там, які там можа быць грэх у яго. Это не учинок, это не что-то, не слово сказанное. Это тое, якими мы родимся. С чым, з якой прыродай. З чым будем ісці потым усё жыццё. І хрост змывае гэтую вину. Мы ўжо дзеці Божыя, мы ў еднасці з Богом. А наступствы-то граху, яны трываюць у нас. Вот просты прыклад. Мне теперь это так ясно про эту вину и наступствы. И я вам покажу. Вот этот палец мой скалечанный, вот это вот мой пальчик указательный, я его в газонокосилку всунул. Вот такий розум. Я решил не глушить яе, поправить, что и так поправлю. Вот. Ну и, ведомо, этот палец на кусочки. Все.
І у нас в Беларусі ёсць такія хірургі, Бог даў людям такі розум, такія рукі залатыя. У Мінску, Бараўлянах, такія вот мікрахірургі. Это фантастика какая-то. Яны з кавалачкаў косці этыя злучылі. Яны нервы пашывалі, сасуды пашывалі. Скуру, шрамаў не відаць нідзе, так загладзілі лазерамі. Пазногаць восстановили. Можете себе представить? Пазногаць ёсць на гэтым пальцу. Ён только гнецца трошку так вот, ну не так, як трэба. Так вот, вины на мне ўжо няма. Чаму? Ужо мой папка мяне скрытыкаваў остра, ужо ругаў мяне, што сынок, дзе твой розум, што ж ты так робіш? Без рукі мог астацца. Ксяндзы посмяяліся ўжо з мяне, што вот як влез. Я уже отпакутаваў, уже вины нема, все, змытая вина моя. А наступства асталося. Гэты палец, ён мёрзне. Я иду улицай, все теплые, это холодные. Там уже сосуды не такие, як трэба, уже ён вот мёрзне. Я уже ему не доверяю, я что трэба взять, я уже вот часто вот так беру вот этим пальцем. Уже автоматически я уже не доверяю ему, что он уже не такие, как трэба. Вот. Это наступство. Это наступство. И я знаю про это и берагуся. И думаю, каб дзе не улезти. Потому что он уже готовы, этот палец мой. Куды хочешь, можа шкоду зрабіць якую-то. Зачапіцца, ці что-то не так натисну. Я уже лепей гэтым пальцем буду. Вот. Наступствы граху першароднага мы носим в сабе. Мы з імі змагаемся. Это не просто сябе перамагаць. Змагацца з сабою. Мы не першыя, хто про это гаворыць, хто про это разважае. Святы Павел, вялікі апостал, пісаў сам пра сябе. Не ў каго-то там пальцам тыкаў, а пра сябе самога пісаў. Няшчасны я чалавек. Пра самога сябе. Няшчасны я чалавек. Я люблю добро. Я хвалю добро. Я цаню добро. Я умею заўважыць добро. А поступаю часто дрэнна. Вот так. Хто з нас не подпісаўся бы под яго словамі? Мы ж веруючыя людзі, мы пры Богу. А часамі аглядаешься на сваё жыццё і дзівішся, чаму я вот так зрабіў тады, чаму я тады вот так, дзе там моя нага пахіснулася, як это з мяне выйшла такое вот, у той момант. І каб сказаць, што хто-то это замест нас. Не. Знаете, я першыя гады святарства служыў у Гродні, і вот між іншым у катэдральнай парафіі, у фарным касцёле на Савецкай плошчы. І там нашы суседзі цераз сценачку, это тюрма номер 1 гродзенская, па вуліцы Кірава. Ну і там быў такі аўтарытетны ксёндз, вельмі заслужаны, такі літовец сам па сабе, Казімірас Міндаўгас Жыліс. Это вельмі быў заслужаны ксёндз, ён ужо памёр. І ён хадзіў туды ў тюрму, ён капеланам быў у тюрме. Ён пастаянна наведваў, шкадаваў іх, гэтых хлопцаў. І, ну, там хлопцы в асноўном толькі былі. Вот, хадзіў да іх. І я яму крышачку памагаў часамі. Вот як мог, хадзіў таксама. І там бывае, ну, уже закрыюць там з імі, ну і что-то там про Бога пагаворыш, там про жыццё, такое рознае. І потым бывае, ну яшчэ час астаецца, ну што рабіць, уже сядзім, за жизнь уже гаворым, такое вот все. І яны там, а там горача, знаете, духота, это камеры перапоўненыя. І яны бывае раздетыя, і тыя паказваюць татуіроўкі, што там на іх ужо намалявана, на гэтых хлопцах. І у аднаго, прадстаўце, праз усе грудзі напісана: даруй, ну там па-рускі, прости, мама, не я такой, жизнь такая. Вот так вот. Даруй, мама, не я такі, жыццё такое.
І я кажу, ой, бачиш ти, як у тебе мудро написано, філософськи так вот. А эти другие там гогочут сбоку, кажут, ксенц, не верь, это мы такие. Это, кажут, мы судьи, так скажем, что, мол, не судите строго, не я таки, жизнь такая. Кажется, я такие. Это вот их словы я вам передаю. Конечно, я. Можно говорить там, что компания, что кто-то, что там навучили, подвучили. Я решаю, я несу отказность, я. Мне Богом дадена вольная воля, мне Богом дадены розум, я решаю. І коли щиро стоять у Божім святле, а ми тут хочемо на реколекціях щиро стоять, не перед ким-то роль грати, а от щиро стоять, хай это святло льется на нас, как поглядеть на себе, то разумеешь, что это мои выборы, мои решения, мое, коли я не справился вот с этим. Это святый Павел назвал, что там у глубине нашей, там есть жар неправедности. Жар, разумеете, что такое жар? Это як печку открыешь, дверку, и там вот уже попелом вроде бы присыпано, уже шеренько, а ты только дмухни, и там это червоный будет вуголь, там под попелом. Вот это жар этой. И святый Павел каже, мы его носим в себе. Жар неправедности. От Адама и Евы по сённяшний день он не потух, и он там тлее горить. Только подли на его масло, только дай ему раздмухаться, дай разыстися себе, что вот далей будешь давать волю себе, уперед. Наша мова такая докладная, люди мудрые так уложили вот у нашу мову гэтае разуменне. Я аднойчы подвозил, вот ехал там что-то вёсками, а мой татка так меня вот вучил, что, каже, сынок, як можешь, подвези человека. Каже, я столько настоялся на этих остановочках, каже, бывая один этот автобус, поломается, стоишь, чакаешь, каже, як можешь, подвези человека, особенно у вёсках, як вот где-то вясковый человек стоит, чакае, каже, не лянуйся. И я женщину одну, такая уже старейшая, подвозил, а я не у сутане был, але, знаете, такая вот эта кашуля, ну, такая вот под кольоратку называется, ну, бачно, что ксёндз. А она такая убачила, ой, кажется, вы ксёндз. Я уже ей не казал, что бискуп, думаю, сомлея, это там от страху. И кажу, да, вот это я ксёндз, ой, такая же, ага, ясная, такая радостная, там все. Ну и вядома, я кажу, а вот як ваша там, что сям'ю маете, что там? Каже, да, я с дочкою живу. И я кажу, а больше детей нема? И тут яна як-то так голову приопустила. Я уже бачу, что что-то уже не то. И кажу, а что такое, что-то не так? Ах, каже, и вот уважливо слухайте, якое она слово сказала. Каже, да, каже, яшчэ сынок ёсць. Але ён, каже, проша ксендза, разбэсціўся. Знаете слово такое? Это наше слово, тут заходнее такое, правда? Его можно с юмором сказать там. Вот там, ты, внучок, уже таки разбэшчаны, уже только ему цукерки одни подавай, да? Это с юмором. А на самой справе это вельми докладное слово и вельми страшное слово. И оно, знаете, який корень у этом слове? Бестия. Разбестіўся, стаў як бестыя. Чалавек, а стаў як бестыя. Бестыя на латинской мове – это звер, жывёла. Чалавек, а стаў як жывёла, як звер. Что это значит? Чаму? Як это зразумець? У чалавека ёсць воля і розум. Пазнае свет вакол сябе. І воля можа сабе гаварыць, трэба гэта зрабіць, або гэта не буду рабіць.
А у звера няма волі. Бывае, кто-то хвалит там, ах, вот у меня такая собачка, разумная, такая вот она, такая воля, с чужих рук не возьме. Это человек его вывучил, этого собачку. А у собачки нема своей воли. Вот. Корова не умее пастить, не может корова пастить. Бачить сена, ідзе і есть его. Человек может одогнать. Каб коза там у огород не лезла. Это человек ей отгонить. А коза не умее, ей не уговоришь. Вот. И коли человек живе просто «хочу вот гэтага и буду гэта рабіць». Ну, она рассказала там про сынка своего, что, разумеете, что она могла рассказать, что п'е все, что горить, трасее, давай пенсию, все. Она жонку кіну, за яго на аліменты плаціць, тому что добра не будзе, пасадзяць в ЛТП, все такое. Вот, кажа, вот вся гісторыя, она в одно слово умясціла. Сынок мой разбэсціўся, перастаў сябе застаўляць, перастаў сябе цягнуць да добра, не застаўляе сябе, жыве без стресса. Заставлять, это ж стресс. Это як это? Это могут знайсціся такие психологи, что скажут, что это треба, ну что ж, треба принять себе вот таким. Это не наш шлях. Вот так. Не. А мы шукаем, як бы себе заставить, як бы себе перамагчы. Попробуй часами застав, попробуй перамагчы. Як бывае, эта искра разгорелась, як бывает, и огонь полыхае, что вот этого хочется, это увесь розум займае, все думки займае часами, это спокуса. И хочется чего-то, вот этого хочу там отпомстить, ти чужое там что-то, этой маемость, эту чужую, ну это что угодно может занять сердце. И ты в это погружаешься как в огонь. И ну горит, что за этим робить? Это сила, и она знутры, и она отсюль. Вот. Дьявол дуя на яе, на эту нашу вот эту, на этот вуголь. Попробуй останови, як тяжко это зробить. Наш, вот еще однокурсник, мой ксяндза Віталія вашага, з намі вучыўся, ксёндз, і ён у Віцебскай обласці працуе, ксёндз Эдвард Народовскі. Так ён старэйшы за нас, ён яшчэ да семінарыі чыгуначны тэхнікум закончыў, у Даўгавпілсе, у Латвіі. Ён мог бы быць начальнікам станцыі, ўжо вот такі ён абразованы чалавек. І ён нам расказваў, кажа, хлопцы, это такая наука, кажа, вот это на чыгунцы. Можа, тут ёсць чыгуначнікі хто-то, хто на жалезнай дарозе працуе, то ведаюць, пра што я буду гаварыць. Кажа, разогнать паровоз, это великого розума не трэба. И там будешь давить, что-то тянуть, ну он поедет, будет ехать, попрет и паровоз уперед. Вот, кажа, уся навука, это як его остановить, этот паровоз. Представляете, многотонный состав, вагоны, груженные, сами по себе сколько важать, и он летит, инерция, сила его, пхая уже летит. Попробуй его останови, каб ён роўна на станции стал. Вот это, кажа, розум и навука. И ён, ксёндз Эдвард, это параўноўваў вот нас до этого цягніка. Ён разогнаны, нас тягне, бывае. Попробуй останови. И вот выдавалася б, что нам теперь рабіць? Только обняться и плакать, правда, все. Что приехал бискуп з Пінска, довел нас до депрессии и поедет, и все. А вы оставайтесь з гэтым. Живите теперь с гэтым. Вот. Але хочу вам сказать, что не трэба депрессии гэтай, не трэба. Приходьте завтра, будем разважать далей. Ёсць выход. Бог нас не пакінуў. Вот з гэтым вот жаром гэтым, з этой раной нашей, з этой вот нашей скалечанной природой.
Ён нас не пакінуў. І заўтра будзем далей разважаць, шукаць, што, аказваецца, ёсць сіла боская, ёсць. І мы не адны, не пакінутыя, не так, што ўжо все безнадзейна, значит, ты только вот все, это калецтва будзеш насіць, і з гэтым жыві, і все, і выхада няма. Не-не-не, я не хочу. Хоць мы на этом сёння закончым, сёння кропку поставім, але заўтра паглядзіце, што Слово Божие поведе нас далей. Вот, так что, як в сериалах, продолжение следует. Завтра сустрэнемся. Теперь будем молиться далей. Амен. Праз Христа, адзінага пасрэдніка новага запавету, узнясем до Бога наши просьбы. Молімся за папу Льва, ахоўніка Христовага вучэння, каб людзі ставіліся з пашанай да яго аўтарытэту ў справах веры. Цябе просім. Молімся аб пакліканнях да святарства і законнага жыцця, каб моладзь адважна ішла за Езусам. Цябе просім. Молімся за ўсіх грэшнікаў, каб Езус вызваліў іх з няволі зла. Цябе просім. Молімся за наших памерлых, за памерлых з наших сем'яў, за наших памерлых родных, блізкіх, асабліва за тых, за каго ахвяруецца гэтая святая імша, за памерлых Елену Ясевічу 8-ю гадавіну, за Даніэлю і за ксяндза Пятра. Таксама молімся за Мордас Юзафа ў 30-й дзень пасля яго смерці. Няхай усемагутны Бог прыме іх душы ў нябеснае валадарства. Цябе просім. Молімся за ўсе парафіяльныя рэкалекцыі, асабліва за рэкалекцыі вялікапосныя, якія пачаліся ў нашай парафіі. Няхай усемагутны Бог адорыць нас патрэбнымі ласкамі, каб добра паслухаць Божае Слова і каб яно дало добры плён у нашых сэрцах. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы заўсёды былі верныя запавету з Богам. Цябе просім. Всемагутны Божа, прымі нашыя шчырыя просьбы, якія праз заступніцтва Марыі, маці Сына Твайго, да Цябе узносім. Праз Хрыста, Пана нашага. Дякуючи Твоїй щедрості, ми отримали віно, плод виноградної лози, праці рук людських, ахвяруємо його Тобі, щоб воно стало для нас духовним напоєм. Тепер і навіки. Прийми нас, Пане Моліцеся, брати і сестри, каб мою і вашую ахвяру прийняв Пан, Бог усемогутний.
Літасцівы Ойча, ласкава ўзглянь на ахвяру, якую мы табе складаем, каб дапамагла яна нашаму навяртанню і збаўленню ўсяго свету праз Хрыста Пана нашага. Amen. Пан з вами, И с Духом Твоим у гору сэрцы, узносим их до Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Годно это и справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, ты праз муку твайго Сына даў збаўленне ўсяму свету, які, дзякуючы за ласку адкуплення, праслаўляе тваю веліч. Бо на крыжы адбыўся суд над грахамі свету, і заззяла моц Хрыста укрыжаванага. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твоё воскресенье і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам, прысутным сярод нас біскупам Андрэем і усім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго.
Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужили удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвятейшай Богородицей Паннай Марыяй, со святым Юзафом, яе абраннікам, со святымі апосталамі і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Амин. Молімся да Айца Нябеснага, як навучыў нас наш Пан Езус Христус. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Христа. Бо Твое валадарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амин. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце ближняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грахи Гэтае свету, паяднанне цела і крыві Пана нашага Езуса Христа няхай дапаможа нам, прымаючым яго, дасягнуць жыцця вечнага. Пане Езу Христе, няхай прыняцце який береш на себе грахи свету, няхай ахоўвае і аздараўляе змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая.
Śmierci znak ганебный, явил Тебе у край сонечный и хлебный. Ты ж мне призначил śmierci znak ганебный. О мой народе, что Тебе зробил я, у чим виноваты, пред Тобою был я. Я Тебе выбрал Божию лозою, а Ты мне воцат дал замест напою. Я Тебе выбрал Божию лозою, а Ты мне воцат дал замест напою. О мой народе, что Тебе зробил я, у чим виноваты, пред Тобою был я. Я над Египтом здійснив покарання, а меня не видав Ти на бичевание. Я над Египтом здійснив покарання, а меня не видав Ти на бичевание. Молимся. Насыченные хлебом небесным, просим Тебе, милосердный Божа, дай, каб сакрамент, які на землі нас узмацняє, запевнив нам удел у житті вечним, праз Христа Пана нашага. Вялікі дзякуй вам усім за супольную малітву падчас гэтай святой імшы. Нагадваю, што рэкалекцыі – это не адзін дзень, это не адзін вечар. Разумею, што доўга, я любіцель пагаварыць, але, выбачайце, это такі святы час. Паверце, што у гэтыя дні над гэтым касцёлам неба адкрытае. Як быццам бы нічога не было паміж намі і Божым валадарствам. Тут. Цяпер это все тут адбываецца. Все, што важнае, все, што духоўнае, это тут. Рэкалекцыі – это такі спецыяльны асобы час. Таму заахвочваю, што як можаце, што-то адлажыце. Зразумела, вышэй сябе часамі не прыгнеш. Бывае, на змену трэба, бывае праца, што-то. Але што можна? Адсуньце, каб паўдзельнічаць гэтыя 3 дні у рэкалекцыях. Што-то выслухаць, што-то праз сябе прапусціць. Не дзівіцеся, што хлопец тут все фатаграфуе.
знаете, я веду Инстаграм. Вот. Виноваты ў гэтым арцыбіскуп Кандрусевич. Да, я ніколі гэтым не займаўся, я быў чужды ад этого ўсяго. Але ён сказаў мне, калі вот толькі пасвенцілі мяне, ён кажа: Анджэй, помні, 21 век, чаго нема ў інтэрнэце, не было в жизни. Все. А я послушный, кажу: владыка, дякую вам за науку. Ну, вы знаете, Кандрусевич, он мудрейший человек, мудрейший. Тому вот, шукайте біскуп Андрэй. Знойдзеце і сябе, і знойдзеце ўсе месцы, дзе я бываў, касцёлы, супольнасці, ўсё. Таму што хай знаюць людзі, што ў Беларусі Бог жыве, што мы вот молимся, что жизнь кипит наша, вот эта религийная. А для этого мне не лень это робить, хай бачаць кто-то, и может прыйдуць до касцёла. Завтра, нет, сегодня я прошу остаться у касцёле ненадолго, на 10 хвилинок. Тых, хто належить до якой-небудзь группы костельной. Живый ружанец, або, маці ў молитве, хор, что-то больше, чем просто человек на мшу приходит. Вот любой, какой-то костельной организации, костельный рух какие-то, молитовная группа. Останьтесь крыху, хочу посекретничать с вами. Вот такое. А завтра уже другий день, раніцай на 9 гадзін, мша з агульнай навукай. Ксёндз Роман, може вы скажите? Завтра раніцай о 9 гадзіне святая мша з агульнай навукай, а гадзіне 15 наведаем паляны, таксама з рэкалекцыйнай навукай. Будзе магчымасць прыступіць таксама там да сакраменту споведзі, наведаем хворых. І вечарам на 18 гадзіну запрашаем на святую мшу, другі дзень нашых парафіяльных рэкалекцый, пасля адбудзецца набажэнства крыжовага шляху, а пасля набажэнства запрашаем моладзь на сустрэчу з біскупам. Перадайце для маладых людзей, каб падрыхтавалі пытанні, будзе магчымасць задаць біскупу пытанні і атрымаць адразу ж адказ. Таму такі распарадак плана дня на другі дзень нашых парафіяльных рэкалекцый. Попросім ксяндза біскупа, каб удзяліў нам пастырскае благаслаўленне. Пан з вами. И с духом твоим, Няхай імя Пана будзе благаслаўлёна. теперь и навеки. Дапамога наша у імені Пана. Які стварыў неба и землю. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амин. Ідзіце ў супакоі Христа. Дякуем Пану Богу. Ты за нас терпел от ранов, Иисус Христе, змилуйся над нами. Ты за нас терпел от ранов, Иисус Христе, змилуйся над нами. Ты за нас терпел от ранов, Иисус Христе, змилуйся над нами. Мати Божия болесная, заступися за нас. Ангел Панський звестовал Панне Марии, и зачала от Духа Святого. Витай, Мария, полная ласки,